Вітаю, шановныя, зараз будзе незвычайнае відэа ў квадраце, бо яно з камерай і на беларускай мове. Чамусьці так, мне просто захацелася. У гэтым відэа я буду рабіць огляд на свае падарункі на Новы год. Аднак толькі на частку, бо яна самая інтарэсная, да, і мне яе падарылі раней. А зараз пачынаем. Першае, з чаго пачнецца гэты огляд, це скетчбук. Ён фармату А5, пружына знаходзіцца з левага боку. Добра це для мяне ці не, сказаць не магу, бо я часта не малюю у традышы. Але яно мне не перашкаджае. На вокладцы з абодвух сторонак знаходзіцца малёваны кот, што пацірае лапкі. Як па мне, ён даволі мілы. У гэтым скетчбуке 100 сторонак, папера белая, а шчыльнасць яе 100 грамаў. Калі на шчыльнасць глядзець з боку горада, у якім я жыву, то гэта серыйнячок, бо у асноўным скетчбукі прадаюцца з шчыльнасцю ад 80 до 120 грамаў. Але, як па мне, це мала, бо з-за гэтага колер ад маркераў будзе трохі расцякацца, а це я не люблю. Знешне пра яго сказаць больш нічога не магу, так што пераходзім да маркераў. Спачатку маркераў было 21, але пазней я дакупіла яшчэ 13 і ўсяго стала 34. Мне пашанцавала, і ўсе маркеры пісалі добра і бракаваных не было. На паперу яны клаліся добра, але па паперу яны трохі расцягваюцца, але, як я і казала раней, шчыльнасць у яе невялікая. Да мінусу магу аднесці яшчэ тое, што некаторыя з каляроў пакідаюць на другой паперы жоўты след. Але на адваротняй старонкі яно не застаецца, хаця гэта ўсё ж дрэнна. Больш нічога асабістага пра іх я казаць нічога не магу, так што настаў час першага малюнку ў гэтым скетчбуку. Думак аб тым, што можна было намаляваць у мяне не было, так што у сваёй інсце я папрасіла падкінуць ідэй. Адгукнуўся на маю просьбу толькі адзін чалавек, за што я яму кажу дзякуй. Хоць і варыянт з тым, што можна было намаляваць, быў даволі размытым, але ўсё ж у мяне з'явілася ідэя. А вось, дарэчы, гэта самы адказ. Хоць і любых персаў у мяне няма, але я вырашыла намаляваць Нікіту у вобразе аленя. Если хто не ведае, хто гэта, зараз растлумачу. Нікіта – це мой персанаж, што складаецца ў любоўных адносінах з аркестрам. І, хутчэй усяго, будзе ў другім сезоне майго серыяла. Надаваць яму імя Нікіта наогул была вялікай памылкай, бо па асабліваму вопыту ведаю, што людзі з такім прозвішчам з'яўляюцца тымі яшчэ імбецыламі. Але замяніць яму імя мне лянота, да, і ідэй для новага імя у мяне няма. Але з другой сторонкі яно яму дужа падыходзіць, бо ён сустракаўся з аркестрам. Но з трэцяга боку, за такую маленькую памылку настолькі жорстка караць перса це неяк жорстка. Бо ён і недоўга сустракаўся з ёй, асабліва калі глядзець на адносіны Пеці з гэтай дзяўчынкай. Нешта я дайшла ад тэмы. Гэты персанаж нідзе за выключэннем мемі і паста для Аска яшчэ не з'яўляўся. Да і больш нічога асабістага ў ім няма. На малюнкі я яго адлюстравала пасля смерці ў вобразе, што краснамоўна апісвае яго як перса і чалавека. Малюнак, што я спалучыла ў выніку, мне падабаецца. Да майго здзіўлення рука выйшла прыгожай. Трохі крывой, але ўсё ж яна не такая дрэнная. Валасы, пакуль маркеры не высохлі, былі прыгожымі, але пасля яны сталі выглядаць горш. Больш усяго мне падабаюцца рогі, німб, крылы і штаны, а менш усяго яго твар. Але зачакана, бо яго імя Нікіта. Яго фота будуць у маёй інсце з традышам і ў тэлеграме. А яшчэ, пасля Новага году мне падарылі яшчэ 2 скетчбуку, і калі вы жадаеце, я магу зрабіць яшчэ відэоогляд толькі ўжо на іх. Не забывайце пра мае соцсеткі, ссылкі на іх ёсць у апісанні. Калі вам падабалася гэтае відэо, паставце яму падабайк, і падпішыцеся на канал. А я пайшла па хлеб.